Дзякуем за падтрымку ў падрыхтоўцы гэтага матэрыялу Цэнтру па даследаванню карупцыі арганізаванай злачыннасці OCCRP, кіберпартызанам і Альянсу расследавальнікаў Беларусі. IT – краіна. Многія беларусы ў апошнія часы гэты выраз успрымаюць з сарказмам. З аднаго боку, Беларусь у апошнія гады моцна рушыла наперад у развіцці інфармацыйных тэхналогій і займае далёка не апошняе месца ў міжнародных рэйтынгах. З другога боку, цяперашні палітычны крызіс з рэпрэсіямі і адключэннем інтэрнэту моцна тармозіць развіццё лічбавай эканомікі Беларусі. Аднак, як показало наше расследаванне, развіццю высокіх тэхналогіяў у Беларусі можа перашкаджаць не толькі палітыка. Улады стварылі пасярэдніка ў тэлекамунікацыйнай галіне, які можа каштаваць бюджэту сотні мільёнаў страчаных долараў. Як працуюць гэтыя схемы у нашым сённяшнім расследаванні? У эфіры перадачы «Давайте разбирацца». З вами Алесія Ярашевіч і Вольга Ратмірова. І сёння у нашым выданні. Ласыя кавалкі рынку новастворанаму пасярэдніку. Конкуренция в нашей стране возможна только в одном виде. Когда директивным методом половину всего сегмента рынка отдается другой компании. Патэнцыйныя страты бюджэту на сотні мільёнаў долараў. Если там и в Чехии, и в Венгрии примерно по 500 миллионов долларов государство получило, то у нас государство не получило ничего. Телекоммуникации под контролем самой секретной спецслужбы. Это, можно сказать, личная карманная структура Виктора Лукашенко. И таямничие уладальники офшоров. Скорее всего, родственники Лукашенко, прежде всего Виктор, является одним из конечных бенефициаров вот этой кампании. IT у Беларусі гэта не толькі прафесійныя праграмісты. Агульны ўзровень развіцця высокіх тэхналогіяў у краіне самы прасунуты ў СНД, калі верыць рэйтынгу міжнароднага звязу электрасувязі за 2017 год. Там улічваецца, наколькі даступныя тэхналогіі для звычайных людзей і наколькі людзі ўмеюць імі карыстацца. Паводле гэтага ж рэйтынгу Беларусь ледзь не трапіла ў першую тридцатку сярод 176 краінаў. Создан ресурс, который позволяет любому пользователю использовать самые современные трафики для внедрения, интеграции и развития своих возможностей, спроса, интересов. Усё добра, але гэта толькі калі глядзець на колькасныя паказнікі. З якасцю далёка не ўсё так вясёлкава. У Беларусі, калі верыць афіцыйным дадзеным, большасць насельніцтва мае доступ да інтэрнэту. А вось хуткасць вымушае жадаць лепшага. У рэйтынгу cable.co.uk паводле хуткасці інтэрнэту Беларусь займае толькі 92-е месца сярод 224 краінаў. Мы адстаём ад усіх нашых суседзяў, застаёмся на ўзроўні шэрагу азіяцкіх, афрыканскіх і лацінаамерыканскіх дзяржаваў. У іншым аўтарытэтным рэйтынгу Speedtest Global Index нашая краіна паводле хуткасці мабільнага інтэрнэту месціцца яшчэ ніжэй. На 119-м месцы са 138 краінаў. Нас абагналі Гаіці, Пакистан, Панама, Монголия, Куба, Эфиопия, Иран. Основные вопросы в нашей стране со скоростью интернета связаны с тем, что базовые станции для мобильной связи можно размещать только в небольшом количестве площадок. Это площадки, как правило, какие-то государственные учреждения. Если у вас какой-нибудь спальный район, в котором стоят исключительно панельки, какие-нибудь хрущевки, и там можно где-то поставить на какой-нибудь мачте базовую станцию, чтобы она покрывала район, но, как правило, она стоит ниже и обеспечивает недостаточное покрытие. То, что у Беларусі інтэрнэт горшы, чым у суседніх краінах, можа тлумачыцца і тым падыходам, які ўлады выбралі для укаранення ў краіне мабільнага інтэрнэту 4-го пакалення. В сетях 4-го поколения реализованы
определенные новые протоколы и увеличена скорость передачи данных и энергопотребления. Мабільны інтэрнэт 4G раздаецца праз найвышэйшыя частоты. Урады суседніх краінаў прадалі гэтыя частоты на аўкцыёнах сваім найбуйнейшым мабільным аператарам. І кожны з іх пачаў будаваць уласныя вышкі для раздачы інтэрнэту ў гэтых частотах. Напрыклад, у России ў 2016 годзе частоты падзяліла вялікая тройка мабільных аператараў – МТС, Мегафон і Вымпелком. Ва ўкраіне ў 2018 годзе асноўныя частоты таксама выкупілі буйныя мабільныя аператары – Киевстар, Водафон Украина и LifeSell. Везде, во всех странах проводится тендер на частоту 4G LTE, а сейчас и 5G. Будут конкурсы проводиться. Потому что надо понимать, что частоты – это как бы ресурс природный фактически. Очень их количество ограничено. А вось у Беларусі, нягледзячы на незадаволенасць прынамсі аднаго з гульцоў рынку мабільнага аператара А1, улады стварылі пасярэдніка паміж дзяржаваю і мабільным аператарам – кампанію BeCloud. Гэтая фірма-пракладка атрымала манапольнае права будаваць вышкі для раздачы інтэрнэту 4-го пакалення і цяпер прадае частоты, што транслююцца з гэтых вышак тром асноўным беларускім аператарам – А1, МТС і Life. З улікам капітальных выдаткаў на будаўніцтва і стварэнне гэтай сеткі прынятая пастанова. Будзе адзін інфраструктурны аператар, астатнія аператары будуць мець права выкарыстання гэтай сеткі для паслугаў канкрэтным абанентам. Канкурэнцыя тут рэч адносная. Адсутнасць канкурэнцыі можа адбівацца на якасці інтэрнэту. Здараюцца і трагікамічныя гісторыі. У 2017 годзе ў Гарадзенскай вобласці на працяглы час знікла мабільная сувязь ды інтэрнэт праз абрыў аптавалаконнага кабелю. Там праходзіла толькі адна лінія сувязі, якая не дублявалася, а ад яе залежала праца мабільнага аператара МТС, распавёў былы працаўнік BeCloud. З ягоных словаў, кампанія мусіла правесці рэзервовую лінію, але не зрабіла гэтага загадзя. В общем, как-то бобры перегрызли этот кабель, и МТС лишилась то ли на 12, то ли на 18 часов полностью все связи по Гродненской области. Были страшные разборки, очень сильно ругались генеральные директоры, необходимую линию построили быстро. Почему нельзя было ее построить сразу, непонятно. Але самае галоўнае, BeCloud атрымаў манаполію на частоты 4G за нізкую для такой паслугі цану. Колькі кампанія заплатила за частоты, афіцыйна невядома. Інсайдеры сцвярджаюць, што фірма аддала сімвалічную суму каля 5-6 мільёнаў долараў. Паводле ацэнкі былога кіраўніка парку высокіх тэхналогіяў Валерыя Цапкалы, калі б частоты для 4G ў Беларусі прадавалі на аўкцыёне, з іх маглі патрымаць некалькі сотняў мільёнаў долараў. Если там и в Чехии, и в Венгрии примерно по 500 миллионов долларов государство получило, то у нас государство не получило ничего. Што ж гэта за фірма, дзеля якой улады адмаўляюцца ад патэнцыйных сотняў мільёнаў долараў бюджэтнага доходу? BeCloud з'явіўся ў канцы 2012 года і задумваўся як альтэрнатыва дзяржаўнаму манапалісту Белтэлекаму. Але на справе ўсё сталася трохі інакш. BeCloud, са словаў былога працаўніка, атрымаў частку трафіку, што закупляецца за мяжой і пастаўляецца потым правайдерам і мабільным аператарам. А таксама палову трафіку, што праходзіць пры званках з аднаго мабільнага аператара іншаму. Конкуренция – это хорошо. Лучше, когда это делают две компании, не одна компания. Это все-таки есть борьба определенная за качество. Но надо понимать, что конкуренция в нашей стране возможна только в одном виде. Когда директивным методом половину всего сегмента рынка отдается другой компании. Далей BeCloud атрымлівае яшчэ одну ласую манаполію. Любой арганізацыі, што працуе з вялікай колькасцю дадзеных, патрэбны сервер, каб захоўваць гэтыя дадзеныя. Раней такія серверы, вялікія жалезныя скрынкі, кожная арганізацыя размяшчала ў сваім будынку і наймала сістэмных адміністратараў для іх абслугоўвання. Цяпер з развіццём хуткаснага інтэрнэту арганізацыі ўсё часцей выкарыстоўваюць аддаленыя серверы спецыялізаваных кампаніяў. Гэта называецца воблачнымі тэхналогіямі. І вось кампанія BeCloud пабудавала такі вялікі аддалены сервер – рэспубліканскі цэнтр апрацоўвання дадзеных у калодзішчах. І тады паўстала пытанне, як знайсці для яго кліентаў. В нашей стране большинство частных IT-компаний предпочитают не использовать дата-центры, расположенные на территории Беларуси. Они понимают риски, связанные с тем, что этот сервер может быть изъят, информация с него может быть скопирована. Плюс к этому, в связи с отсутствием конкуренции, арендовать сервер в дата-центре в Штатах получается дешевле, чем арендовать их в Беларуси. Поэтому надо как-то найти клиентов для этого дата-центра.
Единственный способ в нашей стране – это принудительно госкомпании обязать хранить свои ресурсы, свою информацию в этом дата-центре. Як гэта адбывалася? На пачатку 2014 года Александр Лукашенко выдаў указ, паводле якога ўсе дзяржаўныя органы мусілі паэтапна перанесці ўсе свае дадзеныя на серверы Біклауду. У канцы 2019 года ў гэты указ былі ўнесеныя змены, якімі дзяржаўныя органы ўжо проста абавязалі размяшчаць сайты ды іншыя інфармацыйныя сістэмы толькі на магутнасцях Біклауду. Пад выключэнне трапілі толькі структуры, што маюць справу з дзяржаўнымі сакрэтамі і змагаюцца з адмываннем грошай і фінансаваннем тэрарызму. На сёння больш за 700 дзяржаўных арганізацыяў перайшлі на абслугоўванне да Біклауду. Генеральны дырэктар Біклауду Олег Сядзельнік патлумачыў нам, навошта гэта зроблена. Каб забяспечыць інфармацыйную бяспеку дзяржаўных арганізацыяў, ашчадзіць на куплі абсталявання і ліцэнзійнае праграмнае забеспячэнне і пазбегнуць карупцыі на месцах. Сегодня вы же знаете, новости по Беларуси отслеживаете. И в банковской сфере, и в других сферах бывает часто, что при закупках, к сожалению, люди берут грех на душу и значительные бюджетные средства платятся впустую. Для параўнання прывядзём досвед іншых краінаў. У ЗША дзяржструктуры карыстаюцца паслугамі прыватнікаў, але кожны орган сам выбірае, каму аддаваць гэтую замову. У Вялікай Брытаніі воблачны аператар для дзяржаўных структураў выбіраецца на спецыялізаванай электроннай платформе. У Беларусі, як мы казалі, абралі іншы шлях. На паслугах дзяржаўным органам паводле некаторых ацэнак Біклауд можа зарабляць ад 70 тысяч до 3 миллионов рублёў за месяц. Когда у вас есть клиент, так, который гарантирован указом, который гарантирован то, что он будет размещать ресурсы, то вы идете в любой банк, значит, после этого белорусский, и он вам, естественно, дает столько денег, сколько надо. Тым часам Біклауд працягвае умацоўваць сваю пазіцыю на рынку. З пачатку наступнага года кампанія стане тэхнічным адміністратарам нацыянальнай даменнай зоны BY і BEL. Итак, что мы высветлили на гэтым этапе нашага расследавання? У 2012 годзе ўзнікла фірма Біклауд, якая атрымала ад дзяржавы некалькі выгадных крыніцаў заробку. Па-першае, гэта частка вонкавага і міжаператарскага трафіку, які дазваляе на ім добра зарабляць. Па-другое, манаполію на частоты для развіцця паслугаў 4G, які Біклауд перапрадае мабільным аператарам. У выніку страціў бюджэт, які мог бы атрымаць сотні мільёнаў долараў. Яшчэ адзін прывілей – паслугі захоўвання дадзеных для дзяржаўных установаў. Палова долі ў Біклаудзе, а дакладней 51%, канцэнтруецца ў руках беларускай дзяржавы ў асобе нацыянальнага цэнтру абмену трафікам. Гэта дзяржпрадпрыемства было заснавана аператыўна-аналітычным цэнтрам пры прэзідэнце Беларусі, і яго называюць самай сакрэтнай спецслужбай краіны. ААЦ нароўні з МУС, КДБ ды іншымі праваахоўнымі органамі мае паўнамоцтва займацца аператыўна-вышуковай дзейнасцю. Ад банальнага асачэння да праслухоўвання тэлефонных размоваў, схаванага відэаназірання ды іншага набору з арсеналу спецслужбаў. Вообще ОАЦ – это одна из таких тоже секретных структур в Беларуси, которая занимается в основном цифровой вот такой вот работой. И это, можно сказать, личная карманная структура Виктора Лукашенко. Менавіта Віктор Лукашенко ўзяў пад кантроль ААЦ, пра што казаў ягоны бацька Александр Лукашенко. У нас у Беларусі створаны кампактны аператыўна-аналітычны цэнтр пры прэзідэнце. У ім менш за 100 чалавек. Яго кантралюе мой старэйшы сын. Ім паводле законаў падкантрольныя вярхі спецслужбаў. Дарэчы, былы працаўнік Біклауду распавёў, што кампанія давала бясплатную дапамогу КДБ. Незалежна праверыць гэтую інфармацыю нам не ўдалося. На FTP выложены документы для общего пользования. Я их открываю, вижу одну из папок от решения совета директоров, не открываю, читаю. Предоставить безвозмездную материальную помощь КГБ в размере $1,5 миллиона. А вось другая палова долі ў Біклауде, а дакладней 49%, належыць офшорам са схаванымі уладальнікамі. Номінальны трымальнік акцыяў беларускага аператара – гэта кампанія Psiso Golden, зарэгістраваная на Кіпры. Ёй, у сваю чаргу, валодаюць яшчэ 3 офшоры – Lively Ventures з Белізу, Pateres Corporation з Сейшэлаў і Halo Services з брытанскіх Віргінскіх астравоў. Улады гэтых краінаў не раскрываюць уладальнікаў кампаніяў, чые ж інтарэсы схаваныя за офшорамі. Калі запускаўся Біклауд, заснавальнікам кампаніі называўся ўплывовы расійскі бізнесовец Константин Николаев. Сярод ягоных актываў долю кампаніі Global Trends і Global Ports, што займаюцца чыгуначным транспартаваннем і перагружваннем кантэйнераў у партах.
До речі, офіси двох гэтых кампаній размешчаны на адным адрасе з Апсиса Голдинг на Кіпры. Расійскае выданне Forbes назвала Николаева деловым партнером сяброў расійскага прэзідэнта Аркадия Ротенберга і Геннадия Тимченко. А Washington Post – сакрэтным спонсорам расійскай шпіёнкі Марыі Бутінай. Пра гэтага таямнічага інвестора не хоча гаварыць нават гендиректор Биклауду. Я пришел в компанию в 2017 году, да, в конце. Поэтому могу сказать, что я сам вот про Николаева ничего не знаю и никогда с ним не встречался, не контактировал с самого момента, с первого дня, как я пришел работать в предприятие. За што ж расійскі бізнесовец атрымаў такія прывілеі на беларускім рынку? Фармальна за абяцанне інвеставаць шмат грошай у сетку 4G, у воблачныя тэхналогіі і ў іншыя інфраструктурныя праекты. Калі ствараўся Биклауд, то аб'ём інвестыцый у праекце заяўляўся на $400 мільёнаў. А як жа насамрэч? У снежні 2015 года тагачасны гендиректор Биклауду Сергей Паблагуя указаў, што на стварэнне сеткі перадачы дадзеных інвеставаныя $20 мільёнаў, а ў запуск сеткі LTE Advance у Менску $10 мільёнаў. Публічнай інфармацыі пра інвестыцыі ў дата-цэнтр у Калодзішчах няма. Але компания Welcome A1 побудовала подобный объект за $20 миллионов. В мире очень большие деньги приносятся от дата-центра. Их можно достаточно дешево смонтировать на пустых площадях, обслуживать, и они приносят большие деньги. Таким чином, мяркуючы з афіцыйных паведамленняў, Биклауд уклаў беларускія праекты не $400 миллионов, а ў разы меней. Але давайте праверым гэтыя дадзеныя ў фінансавых справаздачах Апсисы Голдинг, той самай афшоркі, якая валодае амаль паловаю Биклауду. У фінансавых дакументах, якія мы атрымалі з дапамогай OCCRP, інвестыцыі Апсисы ў Биклауд спачатку пазначаныя ў памеры амаль $40 мільёнаў, а потым зніжаныя да $20 мільёнаў. У кампаніі Биклауд адмовіліся называць аб'ёмы інвестыцый у праекты кампаніі з расійскага боку. Я озвучивать эти цифры по закону коммерческой тайны даже не имею права. Даже если бы я их знал. Единственное, что я знаю точно, что все обязательства выполнены в полном объеме. Мы хотели задать те же пытанне расійскаму інвестору Константину Николаеву і зателефанавалі яму. На адным з нумароў адказаў чалавек, які назваўся ягоным партнёрам, але адмовіўся сказаць сваё імя. Мы патлумачылі яму сутнасць нашых пытанняў, але ён сказаў, што Константин Николаев не будзе з намі гаварыць. Нет, вряд ли он вам что-то расскажет. Почему? Он не дает интервью. З той же фінансавай справаздачнасці відаць, што з 2010 по 2019 год Апсиса Голдинг атрымала агульнай выручкі больш чым $13 мільёнаў. Гэтая выручка сфармаваная выключна за кошт атрыманых дывідэндаў. Чысты прыбытак кампаніі склаў амаль $12 мільёнаў. Але гэта можа быць далёка не ўвесь даход кампаніі. Валерый Цыпкала лічыць, што расследаваннем гэтай гісторыі мусіць заняцца Генеральная прокуратура. Наверняка большинство нормальных, там 90, может быть даже 95%, вот, которые сразу же достанут документы в нужный момент и сразу же начнут арестовывать тех, кто виновен, в том числе и в убийствах, в том, что в пытках людей, ну и в том числе в отмывании бюджетных средств, потому что никак по-другому это не назовешь. Когда бюджетные средства уходят в офшоры. На думку Цыпкала, Константин Николаев можа быць толькі намінальным уладальнікам офшорных кампаній, што валодаюць паловую Биклауду. Некие бенефициары, которые находятся в Беларуси из числа правоохранительных органов, либо, скорее всего, родственники Лукашенко, прежде всего Виктор, является одним из конечных бенефициаров вот этой кампании. Па дадзеных, якія мы атрымалі ад кіберпартызан, Віктор Лукашенко валодае матацыклам Харлей 2014 года выпуску. Яго 22-гадовая дачка Вікторыя двума аўтамабілямі Audi Q7 2012-2019 года выпуску. Цяпер такія мотоциклы і машыны разам узятыя, паводле некаторых ацэнак каштуюць амаль $75 000, а новыя каштавалі больш за $210 000. Прыкладна такую ж суму, а дакладней крыху больш за $220 000, Віктор Лукашенко афіцыйна зарабіў з 2005 по 2015 год. Яго месячны заробак тады складаў ад $1150 до $2300. Беларускія ўлады стварылі на рынку тэлекамунікацыяў велізарную пракладку Биклауд. Гэтая пракладка напалову належыць ананімнай офшорнай кампаніі. Ёй павінны плаціць усе беларускія мабільныя аператары і усе дзяржаўныя установы. Некаторыя офшоры, якія валодаюць Биклаудам, звязаныя з расійскім бізнесоўцам Константином Николаевым, які блізкі да атачэння Владимира Путина. Іншыя зацікаўленыя бакі засакрэчаны офшорнымі юрысдыкцыямі.
З беларускага боку аператор кантралюецца аператыўна-аналітычным цэнтрам, працу якога ад пачатку пільнаваў Віктор Лукашенко. У Беклауд абяцалі ўкласці сотні мільёнаў долараў. Аднак у адкрытых крыніцах мы знайшлі інфармацыю толькі пра дзесяткі мільёнаў долараў. Страчаную выгаду на сотні мільёнаў долараў мог панесці беларускі бюджэт за кошт продажу частотаў 4G.